час новоговагодніх святаў міліцыя будзе пераведзена на ўзмоцнены варыянт несення службы пра ахову грамадскага парадку і бяспекі заўтра пойдзе размова ў праграме дыялог гостцем студыі прамога эфіру стане намеснік начальніка ўправлення ўнутраных спраў гомельлевскага алвыканкама начальнік міліцыі грамадской бяспекі анатоль васильяў глядзіце праграму у прамым эфіры на тэлекканале белаусьчаты у 19 гадзін 20 хвілін нумар тэлефона ў ту 34 43. Свае пытанні таксама можна адправіць на вайбер 340 433.